Обращаясь к нашему Витебскому театру, мы хотим рассказать о премьере, которую недавно представил режиссер Михаил Краснобаев. «Дом на мяжи» – трагикомедия по пьесам польского драматурга Славомира Мрожика, поднимает актуальные и социально значимые темы посредством сатиры и гротеска. Славомир Мрожик в нашем театре. Я давно хотел поставить пьесу Карля, але она одна актовка. И вот наш загадчик литературной частки Алей Замковский мне, так скажем, подкинул «Дом на мяжи». И вот я вырашил сделать из этих двух одноактовых пьес одну пьесу под назвой «Дом на мяжи». Чему Славомир Мрожик? Цудоўны польскі драматург. Драматург такого абсурдызму, але ў гэтым абсурдзе ўсё наше жыццё. Чалавек з яго праблемамі, з яго праблемай выбару. Мы ўвесь час стаім перад праблемай выбару малога, вялікага, і далей ад яго залежыць наше жыццё. Пра гэта спектакль. І пра тое, пра чалавецтва ўвогуле, хто мы, што мы, куды мы ляцім, дазор, альбо ў тартарары. Так што глядач сам зробіць нейкія высновы, паглядзеўшы наш спектакль. Вырашылі, што мяжа паміж дзяржавамі пройдзе тут. Браво! Браво! Гэта вельмі добра, выдатна. Чекайте, як гэта тут? Тут, у вас. Ось тут, у маім доме? Правильно. У памяшканні? Натуральна. Праз гэты пакой? І праз пакой, і праз кухню. Зараз мы ўсё наметім, калегі. Зараз, пачакайце, як гэта? Мы живем тут, спім, ядзім урэшце рэшт. Живите, спите, мы толькі наметім і пойдем. Тихо. Ну, что ты на гэта скажешь? Подлогу не запэцкалі, я ж памыла сёння. Чулі, панове? І скразнякоў, каб не было. Ну что ж, хай будзе по-вашаму. Толькі вельмі просім, чыста і акуратна. Не бойтеся! Здарылася так, што да нас у дом прыйшлі чужыя людзі, калі казаць простымі словамі, яны называюць сябе дыпламатамі і будуць рабіць межы. Вось, то есть у наш дом прыйшло чужое, і гэтае чужое нашу тэрыторыю пачынае захопваць, і ўжо наш дом не становіцца нашым домам. У нас уже ложак на дзве паловы дзеліцца, на адной спіць муж, на другой сплю я, у нас ужо ёсць шлагбаум праз гэты ложак, у нас уже туалет у адной частцы дома, кухня наша ў другой частцы дома. І вось наше жыццё пачынае рушыцца за ўсяго гэтага, наш звычайны лад жыцця. Гераіня – это вот самы просты чалавек, такіх, якіх сотні, тысячы, мільёны. Вось гэта адзін з гэтых людзей, звычайная жанчына, якая жыве бытам, домам, дзецьмі, мужам, гаспадаркай. Вось. А муж ужо, Яўген, бачыць крыху далей. Ён ужо бачыць, да чаго ўсё гэта прывядзе. А мяне ўсё так жа турбуе, як жа я ўсіх іх пракармлю. А акрамя шафы, што яшчэ стратыфікаванае? Усё! Кладоўка! Вось! Дзякую за пытанне. Кладоўка з'яўляецца асноўным гаспадарчым аб'ектам вашага дома. Але вот тут не хвалюйтесь. Кладоўка-то якраз знаходзіцца ў зоне Б. Там не так страляюць. А вот в зоне А
Мы передали слоик з вишнями, что на спирте, який стоит для буфета. Ведаете что? Мяжа так построена, каб ніводная з сумежных держав не была покрыўджана, разумеете? Мы зрабілі ва ўсім поўную, ідэальную раўнавагу. Выдатно. Выдатно. А як я буду перемяшчацца по хаце? Вельмі добрае пытанне. Дык вось. Вы атрымаеце адпаведныя пропускі, і вам трэба будзе прайсці двухбаковы памежны кантроль. Все продумано, все для людей, все для людей. Тады парадак. Тады парадак. Парадак. Конечно, парадак. Але бабуля загинула! Яшчэ раз. Примите наше спачуванне. Няшчасце! Інцидент. Няшчасны выпадак! Прецедент. Як? Прецедентний інцидент. Вы бабулю! Мы? А кто? Это не мы. Это история. Тады перапрашаю. Нічого. Мы ў стане зразумець вашу ситуацию. Чалавек сам не ведае, што вярзе так лёгка памыліцца. Вось, не зробіце памылкі, калі будете прытрымлівацца адпаведных правілаў. А что предписывают правила? Правила вынікаюць з адпаведных норм. А нормы? Нормы вынік прынцыпу. Яшчэ пытанне ёсць? У кожнага чалавека ёсць свой выбар. Калі б я не пусціў бы ў хату гэтых людзей или не дазволіў бы ім зрабіць мяжу, усё б было добра. Ось. І, па-першае, чалавек павінен быць чалавекам, стаяць на сваім, абараняць сваю сям'ю, сваіх родных, не гледзячы ні на што. Калі нават там прапануюць нейкія залатыя горы, трэба абараняць сваю сям'ю і быць за яе. Дагэтуль мае клёцкі былі звычайнымі клёцкамі. Цяпер яны клёцкі гістарычныя. Гістарычныя ўсё, вось стол, талерка, лыжка. Хто ведае, можа я сам, а можа гэта і лепш. Прынамсі, ўсё стала мець значэнне не тое, што раней. І вось, магчыма, толькі цяпер я пачаў бачыць у сваім жыцці нейкі іншы, глыбокі гістарычны сэнс. Падумаць толькі. Столькі гадоў пражыў без гістарычнага сэнсу. Змарнаваныя гады. 137. 137. 138. 138. 139. Ядзім! Перш за ўсё нам трэба сілкавацца. Хать! Которая клёцка? Як которая клёцка? Трэба дакладніць парадкавы нумар. Ці я ведаю? Вы забыліся, што спажыванне клёцак адбываецца цераз мытную зону? А, правда. Ну! Каких клёцак вы з'елі? Я не памятаю. Не памятаеце? Прашу адказваць! Зараз. 11. Что? Не? Згодна з маёй ведомасцю, 12. Гэта 13. Да вы што? Гэта ж немагчыма! Немагчыма, вось накладная.